У эфіры «Зона свабоды». Прывітанне. У пражскай студыі я, Александр Лукашук, разам са мной мае калегі Юры Дракахруст, Сергей Дубавец і на відэасувязі з Менску наш калега, кіраўнік бюро беларускай свабоды ў Менску Валентин Жданко. Сёння у праграме «Свабода слова ў Беларусі. Чаму не супадаюць погляд звонку і адчуванне ў самой краіне?» А таксама новая кніга бібліятэкі свабоды і новая прэмія, створаная з думкай пра палітвязняў. Калегі, 5 траўня Міжнародны дзень свабоды слова. Вось на самом пачатку, калі б я вас папрасіў вельмі коротка адказаць на пытанне, што такое азначаюць гэтыя, па-вашаму, два словы? Свабода слова, вот яе прысутнасць і адсутнасць. Юры. Видите, я б тут не вдаваўся ў тонкія вызначэнні, а скарыстаў слова аднаго мудрага чалавека. Страціце, дык даведаецеся. Валентин, тое ж самае. Свабода слова, як бы вы патлумачылі, што вы адчуваеце, што это такое? Ну, свобода слова – это свобода говорить то, что думаешь, и не бояться за наступствы. У Беларуси теперь такая ситуация, что как бы свободной можно сказать, але вельмі многія баяцца наступстваў таго, што яны скажуць. І Сергей? У нас не так давно было на радыё апытанне сярод аўтарытэтных асобаў, чаму беларусы не хочуць свабоды. І філёзаф Валентин Акудовіч адказаў, што беларусы сёння яшчэ не наеліся свабоды прыватнай, каб захацець свабоды грамадскай. Дык вот я хацеў бы акцэнтаваць на тым, што свабода слова належыць да свабодаў грамадскіх. А прыватныя свабоды – гэта набываць маёмасць, ездзіць у Парыж, там, рабіць еўрарамонт і тое, чым сёння цешыцца беларускі чалавек, і не нацешыўся яшчэ, не ўключае свабоду слова. Свабода слова, якая існуе на кухнях, это насамрэч не тая свабода слова, пра якую мы сёння гаворым. Право человека свободно выказывать свои думки. Вот такая агульнопризнаная формулировка, что такое свобода слова. У нас час она включает, конечно, и свободу выказывания, как у устных, так и у письмовой форме. Говорка идет про свободу друку, сродков массовой информации. У меньшей ступени это понятие относится до политичной и социальной рекламы, агитации. Это право згадано у шэрагу международных и белорусских документов во всеагульнай дэкларацыі правоў чалавека, в Еўрапейскай канвенцыі аб абароне правоў чалавека і асноўных свабодаў і ў Канстытуцыі Беларусі ёсць там такі артыкул 33. Вось міжнародныя праваабарончыя арганізацыі ацэньваюць стан свабоды слова ў Беларусі надзвычай нізка. Летась Freedom House назваў Беларусі ліку 5 найгоршых ворагаў свабоды прэсы. Сёлета ў студзені арганізацыя «Рэпартэры без межаў» апублікавала усесветны індэкс свабоды прэсы, паводле якога Беларусь на 157-м месцы. Пасля такіх грандаў свабоды слова, як Эфіопія, Бірма, Гамбія і Азербайджан. Вот, коллеги, наколькі, про што гавораць гэтыя рэйтынгі? Наколькі яны, па-вашаму, справядлівыя? Все ж таки у Беларусі можна слухаць радыё свабоду, в сэнсе, што яго не глушаць. Слухаць на кароткіх хвалях, но не глушаць. Можна глядзець Белсат за то, што у тебя ёсць талерка антэнны, да тебе не прыходзяць, не зрызаюць яе, і ты не плаціш штраф. Нема такой кітайскай сцены ў інтэрнэце, якая все словы, звязаныя з прозвішчам кіраўніка дзяржавы, аўтаматычна выдаляе, і ты потрапляеш на улік у паліцыю, да тебе прыходзяць. Як бы, Юры, вы патлумачылі, чаму такія нізкія месцы для Беларусі? Ну, я бы патлумачыў некалькімі момантамі. Першы момант – это тое, што, скажем, электронныя нацыянальныя СМІ фактычна цалкам манаполізаваныя дзяржавай. Так, ёсць радыё свабода, так, ёсць Белсат, але гэта замежныя СМІ, якія так ці інакш трапляюць. А вось нацыянальнага незалежнага тэлебачання, нацыянальнага незалежнага радыё нет, проста, што называецца, як класа. Акрамя таго, ёсць пэўны рэжым існавання незалежных СМІ. Так, яны існуюць, это друкаваныя СМІ, это інтэрнэт-СМІ, але яны ўвесь час знаходзяцца пад ціскам. Увесь час ідуць папярэджанні, увесь час ідуць судовыя працэсы, даволі часта адбываюцца закрыцці выдання. Вот самае апошняе, это
выданне як такое закрытае, это архе, ну а так бы мовіць такое часовае выданне, гэта знакаміты фотоальбом, які, значыць, палічылі экстрэміскім. І таксама, я думаю, яшчэ трэці чыннік – гэта пераслед журналістаў. Гэта арышты, гэта запалохванні, гэта ціск, и гэтак далей. И в этом сенсе Беларусь, ну, она оказывается таким сумным лидером не только на фоне региона, там, Россия, Украины, але, вот, як бачым, и свету. Валентин, вот с пункту гледжання працы менавіта журналістаў, все ж таки в Беларусі ёсць некалькі незалежных выданняў. Штодзённыя газеты, штотыднёвікі, сайты, якія зарэгістраваныя і дзейнічаюць у Беларусі. Ёсць журналісты гэтых выданняў, якія працуюць. По-вашаму, справядлівая такая нізкая ацэнка? Не перабольшваецца, не бярэцца пад увагу тут, магчыма, еўрапейскі фактор, што для еўрапейскай краіны адны меркі, а для афрыканскай іншыя. І тое, што дапушчальна ў Эфіопіі, недапушчальна ў Беларусі. Мне здаецца, што такія рэйтынгі рэч все ж таки даволі умоўная. Так вот дакладна вымераць, што адна краіна там на 147 месцы, другая на 149, даволі складана, бо дакладныя крытэрыі даволі праблематычна акрэсліць для такого паняцця, як свабода слова. По-моему, у значнай ступені сказваецца тое, што Беларусь адзіная на еўрапейскім кантыненце краіна, дзе такія вялікія праблемы з распаўсюдам свабоднай інфармацыі, са свабодай слова. Другое, што яна ўжо вельмі працяглы час фігуруе ў гэтых рэйтынгах. Палітычны рэжым не мяняецца, і як бы у грамадскім усведамленні і відаць, што ў свядомасці экспертаў замацавалася, што Беларусь, калі там нічога не змянілася, калі Лукашенко пранейшаў на сваім месцы, значыць там прыблізна на адным узроўні гэта і сітуацыя са свабодай слова і са свабодай прэсы. Бо мне, напрыклад, цяжка ўявіць, што дзе-небудзь у аўтарытарных ці дыктатарскіх рэжымах экватарыяльнай Афрыкі сітуацыя лепшая, чым у Беларусі. Ясна, што ў краіне вялікія праблемы ў гэтай сферы і што сітуацыя да лепшага не мяняецца, але ясна і тое, што ўсё ж такі пэўная свабода існуе, што нельга параўноўваць цяперашнюю сітуацыю незалежных медыяў з той, што была пры камуністычным рэжыме. Так, это цяжкія дыскрымінацыйныя ўмовы, і тым не менш выходзіць наша ніва, працуюць корэспандэнты свабоды, выходзіць народная воля. Так ёсць. Ось, Сергей, лічыцца, што сам панятак свабоды слова ўзнік у Великабрытаніі, і ідэя была, што прынялі біль аб правах, які дазволіў парламентарам, якія заседалі, гаварыць свабодна, без аглядкі, што яны не будуць пакараныя за тое, што сказваюць. Таму што толькі такім чынам можна мець справу з рэальнасцю, з ісцінай і кіраваць дзяржавай, вырашаць пытанне, бо калі этого няма, то не можна. Вот оно з этого пашло. Другі этап, які ўжо калі прычым это было ўжо 300 з нечым гадоў таму, амаль 400. Другі этап, калі гаварыць пра сённяшнюю Беларусі, мы бачым такі феномен, што існуюць невялікія, маланакладныя, не вельмі з шырокім распаўсюдам, все ж такі крыніцы свабоды слова ў выглядзе друку, якія працягваюць існаваць. Вы думаеце, вот то, што яны захаваліся, это тое, што нават тая дзяржава, якая ёсць, бюрократыя, якая ёсць, міністэрства інфармацыі, адміністрацыя Александра Лукашэнкі, хочуць мець такую, чуць такі голас, як крыніцу інфармацыі, ці это вынік таго, што свет все ж такі падтрымлівае свабоду слова, падтрымлівае тых журналістаў, ну яны самі супраціўляюцца. Чаму все ж такі засталіся в аўтакратычнай Беларусі тыя выспы свабоды слова? Ну, відаць, ёсць некалькі прычын гэтага, але мне хутчэй прыходзіць на розум такая метафарычная прычына або параўнанне, паколькі гэты рэжым сённяшні палітычны ў Беларусі, гэта рэжым рэсаветызацыі, то ён проста спіхвае недзяржаўнае, незалежнае грамадства разам з яго недзяржаўнай прэсай у тую нішу, якую ў савецкія часы займала рэлігія. Яна была адлучана ад дзяржавы, яна святкаваліся дзяржаўныя святы,
рэлігійныя святы, выходзілі нейкія там публікаткі ў царкве свае. Але разам з тым гэта было адлучана ад дзяржавы, гэта было чужое, гэта была тое, што сёння называюць пятая калёна, там адмарозкі і гэтак далей. Гэта па вызначэнню не мае дачынення да нашай дзяржавы, да нашага грамадства. Вы параўноўваеце стан свабоды слова і прэсы ў Беларусі незалежнай са станам рэлігіі за савецкім часам. Са станам свабоды веравызнання за савецкім часам. Она аддзеленая ад дзяржавы, ёсць толькі спецыяльныя людзі і вернікі. І такая ж сітуацыя. Свабода слова часам уступае ў супярэчнасць з правамі і свабодамі іншых людзей, і дзяржавы звычайна рэгулююць свабоду слова, але рэгулююць паводле міжнароднага права, гэта павінна в прынцыпе адпавядаць тром умовам. Это павінна адпавядаць закону, заканадаўству, якое існуе гэтая рэгуляцыя, она павінна мець легітымную мэту і павінна быць адэкватнай для дасягнення гэтай мэты. Вось як у этой справе, Валентин, па-вашаму, выглядае недавні прысуд у справе альбома «Прэс-фота». Якое значэнне гэтага працэсу і якія яго магчымыя наступствы? Я ніякага практычнага сэнсу ў тым, што адбылося вакол альбома, фотаальбома, не бачу. Падобныя фотаздымкі друкаваліся ў многіх газетах, і незалежных газетах, і ніводную з гэтых газет не прысуджалі да публічнага знішчэння або спальвання этой газеты. Мне падаецца, што справа тут проста у празмернай жвавасці, ініцыятыўнасці нейкага чыноўніка, які заўважыў гэты фотаальбом і які з уласнай ініцыятывы распачаў усю гэтую справу. Бо на якой падставе спальвалі раней кнігі, якія няўгодныя рэжыму? На той падставе, каб ізаляваць грамадства ад гэтых кніг, каб зрабіць немагчымым доступ да гэтай непажаданай інфармацыі. Цяпер з таго, што знішчаць гэты фотаальбом, гэта зусім не азначае, што той чалавек, які захоча пабачыць гэтыя фотаздымкі, не пабачыць. Яны шырока распаўсюджаныя, іх лёгка можна знайсці ў інтэрнэце. Тут мы маем справу якраз з чыноўніцкай логікай. Это можа быць гэта логіка запалохвання? У пэўным сэнсе так. Любая акцыя ў дачыненні да незалежных журналістаў это папярэджанне іншым журналістам. Тут цікавае, калі, Валентин, прыняць ваше тлумачэнне, все равно застаецца цікавы момант. Чаму такая логіка, да? Чаму такая логіка ў чыноўніцтве прэвалюе? Але варта сказаць, што вось эта сітуацыя, хай яна лакальная, але яна стварае прэцэдэнт. А вось этот прэцэдэнт можа у пэўнай сітуацыі мець значэнне для ўсяго, бо раней ўсё ж такі, за што судзілі? Там паклёп на прэзідэнта, там знявага ці паклёп на нейкага чыноўніка, а зараз фактычна ўзнікае як бы інстытут паклёпа на Беларусь. Вот, так сказать, не тыя фоткі, не так там беларусы выглядаюць, это іх зневажае. І зараз як бы зона свабоды сціскаецца, а зона чыноўніцкага свавольства, наоборот, пашыраецца. І зараз ужо той ці іншы чыноўнік, спасылаючыся на гэты гарадзенскі прэцэдэнт, ужо можа сказаць, да, вот это паклёп на Беларусь. В дадзеным выпадку гаворка ідзе нават пра экстрэмізм. Валентин, вот наш калега Сергей Навумчык пабачыў у гэтым выпадку менавіта з фота альбомам такую вельмі адну сур'ёзную небяспеку. Яна гучыць так, што то, что отбывается в реальности, то, что вы бачите, потому что фотоаппарат — это здымок реальности, все ж таки, это не картина, не мастацкі тэкст, не публіцыстычны артыкул. А калі гэта не адпавядае нейкім крытэрыям, дадзеным выпадку ідэалагічным, палітычным, то гэта рэальнасць забаронена, з ёй нельга мець справу. Іншымі словамі, мы маем справу з такой пераходам, як ён лічыць, ад аўтарытарнай ідэалогіі да таталітарнай, калі жыццё павінна ўспрыняцца в цэлым як, толькі так, як оно павінна ўспрыняцца. Іншымі словамі, забарона ўспрыняцця рэчаіснасці, што вось гэта новы расток у гэтым выпадку, які адбыўся. Што вы на это скажаце? Я думаю, што ўсё ж таки это перабольшанне. Напэўна, рэжым з задавальненнем публікаваў і дазваляў толькі тыя карцінкі, якія
малявалі яго ў ружовым святле, нейкія ідылічныя фотаздымкі пра яднанне улады і народа, але насамрэч гэта ж немагчыма. Я яшчэ раз кажу, што такія самыя фотаздымкі, ці нават гэтыя фотаздымкі, яны шырока распаўсюджаныя па сеці, па розных сайтах. Адрэзаць усё гэта, знішчыць, ну проста нерэальна. Это трэба сапраўды адрэзаць Беларусь ад інтэрнэта і забараніць усялякія незалежныя сродкі масавай інфармацыі і пачаць глушэння і забараніць спадарожнікавае тэлебачанне. Толькі гэткім шляхам гэта магчыма. Хаця сапраўды у рэжыма што да карцінкі, і тэлевізійнай карцінкі, і фотокарцінкі такое асаблівае стаўленне, далікатнае. І мы сутыкаемся з тым, што найперш нападаюць падчас нейкіх акцыяў масавых ці не вельмі масавых на тых людзей, якія трымаюць у руках фотокамеры і відэакамеры. Тут у гэтым сэнсе Сергей мае рацыю. Политичная нагруженность выявы большая, чем слово. До этого, вероятно, пришли. Один аспект, связанный со специфичной белорусской ситуацией, со свободой слова, это заборона, покарання офіційних, так би мовити, журналістів, керівників сродків масової інформації, редакторів урадових газет, їх намісників. Я говорю, маю зараз на увазі візове обмежування. Вони не можуть поїхати в Європу. Їх покарали за те, що вони у своїх виданнях виконували загади урадової адміністрації Олександра Лукашенки і друкували неправду, хлусню, пропаганду. Іншими словами, затискали, подавляли свободу слова, демократичні ініціативи. І ось їх Еврозв'яз трактує не як журналістів, а як пропагандистів. Неколи така була велика спречка, коли під час Мілошевича, по-моєму, бомбували у Белграді телецентр. І ось думка тоді журналістської супольності поділилася, як можна під час війни бомбувати журналістів. Отказ був, що це не журналісти, а пропагандисти. Сергій, варто випустити цих заборонених журналістів в Європу? Те они несут покарание наравне с организаторами подавления свободы у Беларуси, с спецслужбами, керівниками силовых министерств, министрами. У Беларусі пасля мінулых прэзідэнцкіх выбараў адзін з кандыдатаў на гэтых выбарах сядзіць у турме. Пачынаючы ад тых выбараў. У Беларусі народ Беларусі даведацца пра тое, што адзін з кандыдатаў, за якога шмат хто галасаваў, я маю на ўвазе Міколу Статкевіча, сядзіць у турме, не мае ніякай магчымасці, ні праз тэлевізію, ні праз афіцыйныя газеты, дзякуючы таму вот гэтым самым рэдактарам. І ў гэтым сэнсе для палітвязня Міколы Статкевіча рэжым утрымання, карцары, там што заўгодна, не горш за маўчанне вакол ягонага імя і не горш за няведанне, калі ягоныя выбарцы, ягоны народ не ведае, што ён чалавек, які не зрабіў нічога супрацьпраўна, што ён сядзіць дагэтуль у турме кандыдат у прэзідэнты Беларусі. І ў гэтым сэнсе гэтыя рэдактары робяць абсалютна не меншае зло за ўсе АМОНы, за несправядлівыя суды, за несправядлівую пракуратуру. Чаму ім павінна быць палёгка? Яны што, гуманітарыі? Я б так не сказаў. Ці хапае вам свабоды слова? З такім пытаннем мы звярнуліся да мінакоў на менскіх вуліцах. Естественно, хватает. Ну, я уже старая, хватает. Не понимаю, о чем вы говорите, и не знаю, что сказать. Мы просто вот такие, как бы, жители, просто, как это сказать, никуда не ходим, ничего не делаем, не слышим, поэтому нам, наверное, всего хватает. Есть такие вопросы, когда что-то надо от души сказать, идешь и говоришь, если не боишься. Я не боялся, я шел в исполком, надо было быть, а исполкома. Что бояться? Бояться – это плохо. Это значит не уважать себя. У нас в Беларуси, мне кажется, вопросов в этом отношении не было пока. Тех, кто боится, у тех есть проблемы. А кто не боится, говорит смело. Ой, нет, я не буду отвечать на вопросы. Спасибо большое. Ну, напевно, хапає, тому що з прикладами, коли мені
притискали, не сутыкался. Серьезные вопросы, они познаются в сравнении с большим периодом. То есть, если сейчас смотреть, да, где-то у нас плохо, где-то не хватает диктатуры, но просто вспомните свое детство, вспомните, что было 15 лет тому назад и что сейчас. Есть такое понятие, что, как говорится, абсолютной свободы нет, так и абсолютного слова, как говорится, абсолютной свободы тоже не существует. Мне достаточно. Конечно, нет. У нас, по-моему, даже за надпись на майке могут арестовать. Свобода слова? Да. Не, я как-нибудь. Ну ось такія меркаванні. Калегі, я хацеў бы задаць, магчыма, такое агульнае пытанне. Вось якая роля у свабодзе слова грамадскай патрэбы, запатрабаванасці гэтай свабоды слова? Можа, вот калі такая патрэба моцная, тады і ёсць яна, так яна з неба не звальваецца. Валентин, вот якое ваше адчуванне? Наколькі з таго, што вы можете ведаць, сучыць, наколькі важная для людзей свабода слова ў Беларусі сённяшняй? Ну, мне цяжка ўявіць, што на заклік пад лозунгам свабоды слова, патрабавання свабоды слова, вот сёння выйшлі б дзесяткі ці сотні тысяч людзей у Менску ці ў любым іншым горадзе Беларусі. Відавочна, што і ўсведамленне каштоўнасці гэтага паняцця у грамадстве на невысокім узроўні і запатрабаванасць і ўсведамленне таго, насколькі это ўзаемазвязаныя рэчы, сённяшні ўзровень дабрабыту і ўзровень дэмакратыі. На жаль, грамадства ў такім стане, што большасць яго не ўсведамляе каштоўнасці гэтага і відавочна павінны быць іншыя умовы і палітычныя, эканамічныя, каб гэта стаўленне змянілася і каб людзі выйшлі на вуліцу з патрабаваннем гэтага. Сапраўды, калі б у людзей, у большасці грамадства існавала запатрабаванасць і калі б яны былі гатовыя чымсьці ахвяраваць хаця б сваім вольным часам дзеля гэтага, улада мусіла б прыслухацца да такіх патрабаванняў. Што такое свабода слова і адсутнасць ва ўмовах інтэрнэт-грамадства? Пра гэта далей у праграме. Зона свабоды. Працягваем перадачу. У савецкія часы адсутнасць свабоды слова азначала фізічную немагчымасць данесці свае думкі да больш шырокага кола, чым сям'я, сябры, калегі. Але цяпер, паводле апытання, у Беларусі карыстаецца інтэрнэтам радзей ці часцей кожны другі. Значная частка грамадства мае старонкі ў сацыяльных сетках. У чым жа тады менавіта ў гэтай сітуацыі інтэрнэт на Беларусі палягае праблема свабоды слова? Як сфармуляваць яе асноўную праблему, Сергей? Чаму інтэрнэт, ці што азначае інтэрнэт для свабоды слова? І ці павысіла агульны ўзровень свабоды слова вось стварэнне этой беларускай інтэрнэт-прасторы? Па-першае, інтэрнэт-прастора адлучаная ад дзяржавы, гэтаксама, як і ўсё незалежнае грамадства, пра што я казаў. Па-другое, інтэрнэт не мае такого аўтарытэту, як тэлевізар, па якім паказваюць нейкія важныя рэчы. Тым больш, што трэба сказаць, што ў інтэрнэце, не гледзячы на ўсе заявы там пра Ляскоўскага ці каго, што інтэрнэт мы не прайгралі, пятай калоне. Прайгралі інтэрнэт пятай калоне, інтэрнэт грамадска-палітычны, незалежны, там на 3 галавы вышэй і больш папулярны за афіцыёзны. І па-трэцяе, ўсё ж такі віртуальная прастора, яна віртуальная і свабода там віртуальная. Гэта не ёсць тая свабода, якая выводзіць людзей там на барыкады і можа мяняць грамадскі лад. Юрый, ну вось маўклівыя акцыі. Это не была свабода слова, якая менавіта адштурхнулася ад свабоды ў інтэрнэце? Я лічу, што ўсё ж такі наяўнасць інтэрнэту гэта сапраўды зона свабоды. І гэта сапраўды забяспечвае свабоду слова. Валентин, вось чаму, як па-вашаму вы адказалі на пытанне, чаму альбом прэс-фота арыштоўваюць, затрымліваюць, судзяць, штрафуюць, знішчаюць, а інтэрнэт не блакуюць, не адключаюць цалкам, не фільтруюць, так як гэта зрабілі з тым же
прэс-фотоальбомам? Ясна, што поўнай свабоды слова няма, але той стан, у якім цяпер знаходзяцца СМІ, это сітуацыя такой паўсвабоды, бо чалавек сапраўды можа з дому зайсці на любы сайт, але адначасова на працы часцей за ўсё побоится прилюдно отчинить оппозиционный сайт и показать начальству, что он заходит на этот сайт. Становішча напаўсвабоднага чалавека. Ён з аднаго боку можа выпісаць нашу ніву, але з другога на працы часцяком павінен выпісаць савецкую Беларусію ў прымусовым парадку. Ён з аднаго боку можа купіць кароткахвалевы прымач і там злавіць хвалю свабоды, але з другога ён вымушаны з усіх гучнагаварыцеляў слухаць эту афіцыйную прапаганду, якая да таго ж і аплочаная з ягонай кішэні. Вось у такой сітуацыі беларускае грамадства сёння паўсвабоды. Паўсвабода слова. Які з яе выйсце? Это пагаршае, кансервуе сітуацыю, робіць яе прымальнай для ўсіх бакоў. Это кансенсус, ці это парахавая бочка, якая все ж таки выбухне? Сергей. На мою думку, першае. Таму што гэта стварае такую ілюзію свабоды слова, што можна пра ўсё пачытаць, можна... І як бы за гэта не трэба змагацца. Зайдзі ў інтэрнэт, адкрый народную волю, прачытай пра ўсіх палітвязняў, пра ўсё на свеце. А з іншага боку, тут трэба вельмі абмежаванай колькасці людзей. Вы згодны, што это, насамрэч, то, што мы маем зараз справу, это эфектыўны механізм контроля сацыяльнага? Паўсвабода. Цяжка сказаць. Справа ў тым, што мы не ўлічваем, вот, так сказаць, для перспектывы, мы не ўлічваем імклівасць распаўсюду гэтых новых медыяў. В этом сэнсе вось за 10 гадоў беларуская аўдыторыя інтэрнэта вырасла ўтрая і, як вы сказалі, ўжо стала больш 50%. Мы бачым, што адбывалася з мабільнымі тэлефонамі. Мабільныя тэлефоны, ну, там, 10-15 гадоў таму это была рэдкасць. Зараз ва ўсіх ёсць. У бамжоў ёсць і у бабак каля пад'езду. І не выключана, што ў вельмі хуткім часе фактычна інтэрнэт будзе, ну, амаль 100%, як зараз з мабільнымі тэлефонамі. А гэта ўсё ж таки стварае і створыць зусім іншую сітуацыю. Значит, она выйдзе з межаў віртуальнасці ў рэал? Это будзе, она, в прынцыпе, і зараз, так бы мовіць, рэал. Але я думаю, што вот это мы часам недооценьваем менавіта тэмп. Ну что ж, скончыць я хотел бы как раз вот этим переходом з виртуального у реальное, бо свобода слова по-беларуску это тое, чым штодня займаюцца і Белсат, і Радыё Свабода, это наш хлеб і наш прадукт. І вось дзве навіны ў гэтай справе, на якія я хацеў бы звярнуць увагу гледачоў Зоны Свабоды напярэдадні Міжнароднага дня свабоды слова. Пабачыла свет новае 39-е выданне Бібліятэкі Свабоды. Кніга «Турма і здароўе». І аўтар былы вязень сумлення, прафесар медыцыны Юры Бандажэўскі. Вось некалькі назваў з раздзелаў гэтай кнігі, якая вот увасабленне свабоды слова. У няволі трэба прымусіць хваробы маўчаць, энергетычны голад і яго наступствы, чаму вязні горбяцца, адносна парадаў народнай зэкаўскай медыцыны, фізічны і псіхалагічны трэнінг, сублімацыя сексуальнай энергіі, турма і лекары, пазбаўленне ад страху і іншыя псіхатэхнікі, парады сваякам. Все гэта можна знайсці адказ на гэтыя пытанні у гэтай кнізе. А тыя гледачы, якія хацелі бы атрымаць яе, вы можете напісаць на адрас у электроннай пошце «Свабода», знак інтэрнэту arafia.rl.org, альбо на звычайную пошту Менск 5, паштовая скрынка 111. Мы прышлем эту кнігу вам у падарунак. І яшчэ адна навіна. Напярэдадні Міжнароднага дня свабоды слова Радыё Свабода і беларускі пэн-цэнтр заснавалі прэмію імя Францішка Аляхновіча за творы, напісаныя ва ўмовах няволі. Лепшыя творы прагучаць на Радыё Свабода і будуць апублікаваныя. Пераможца будзе абвяшчацца 10 снежня ў дзень правоў чалавека. Свабода слова – адно з такіх неад'емных правоў. Напэўна, сярод лаўрэатаў могуць апынуцца і тыя, хто цяпер за свае імкненні да свабоды знаходзяцца ў няволі.
Ігор Аліневич, Миколай Утухович, Олесь Бяляцкий, Евген Васькович, Дмитрий Дашкевич, Миколай Дядок, Эдуард Лобов, Артем Прокопенко, Павел Северынец, Микола Статкевич, Александр Францкевич. Разам яны правялі за кратамі 29 гадоў, 5 месяцаў і 24 дні. Іх імёны, іх лёсы, кантэкст іх падзеяў, пра якія мы думаем, спрачаемся, шукаем адказы разам.